Я, Лукашевич Лизавета, вучаніца 7 Б класа сярэдняй школы нумар 3 города Бобруйска, прачытаю вам верш Уладзіміра Дубоўкі «Палеская рапсодыя». Ніхто спрачацца з тым не будзе, што ўсюды шмат мясцін прыгожых, чаго пымкнуліся так людзі, абавязкова ў падарожжы. Дзе-небудзь, каля кіпарысаў або ў марской салёнай пені, яны красы шукаюць рысы, жывыя бачаць летуцені. Каб не застацца ад людзей нам, каб пашукаць мясцін прыгожых, згадалі спосаб мы надзейны і едзем так жа ў падарожжы. Мы, зразумела, не адзін я, па праўдзе кажучы, настроя. Вядзі ж нас, добрая часіна, і дай нам творчага настрою. Калісьці ў старой ладзе хадзілі вандраваць рапсоды. Было ў іх творчасці суладдзя з жыццём і думкамі народу. Яны хадзілі пехатою, а часу ўсё-ж-такі ім хапіла, каб свету расказаць пра тое, якую меў народ іх сілу. Як працаваў, пра што ён мроіў, пра што іграў на лірных струнах, як здабылі яго героі, за морам залатое руна. У нас машын усякіх поўна, нямала ёсць і параходаў. Ідзі, плыві, ляці, ўсё роўна, пазнай жыццё свайго народа, пазнай жыццё, шануй яго ты. Каб песня, як крышталь, званіла, а працы творчыя ўзлёты паўсталі ў ёй з чароўнай сілай.